Народнае пазванне і прызнанне. Яна доўга служыла роднаму купалаўскаму тэатру. Народная артыстка Беларусі і СССР, не проста прыгожая і таленавітая жанчына. Гэта, сябры, цэлая эпоху ў гісторыі беларускага тэатра. Стэфанія Станюта нарадзілася 13 траўня 1905 года ў Мінску ў сям'і мастака Міхаіла Станюты. Дарэчы, адной з найлепшых яго работ лічыцца якраз партрэт дачкі. Цяпер ён захоўваецца ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі. З ранняга дзяцінства Стэфанія была пластычнай, вельмі любіла танцаваць, мела выдатны музычны слых. З 1918 года Стэфанія Станюта працавала статысткай, харысткай і танцоўшчыцай у першым таварыстве беларускай драмы і камедыі Фларыяна Ждановіча. Менавіта з гэтай кампаніі ў 1920 годзе і вырасце першы беларускі дзяржаўны тэатр, цяперашні купалаўскі. У 1921 годзе ў ліку таленавітай моладзі Станюту накіравалі на вучобу ў беларускую драматычную студыю, што была арганізаваная пры МХАТ. 5 гадоў прайшлі ў суровай працы. Тады ж прыйшлі да маладой артысткі першыя поспехі, якія прынеслі ёй ролі Венеры ў народнай драме «Цар Максімільян», Агавы ў вакханках Еўрыпіда. Тымі спектаклямі адкрыўся ў Віцебску другі беларускі дзяржаўны тэатр, куды ў 1926 годзе трапіла Стэфанія Станюта. Тут яна працавала 5 гадоў. За гэты час актрыса сыграла тэмпераментную псіхею ды вясёлую манюню ў спектаклях «Эрас і Псіхея» і «Каля тэрасы», а таксама першыя камедыйныя ролі. Праца, а закахацца і выйсці замуж таксама трэба. Стэфанія ўсё гэта рабіла падчас вучобы ў Маскве. Яе абраннікам стаў акцёр з той жа студыі Васіль Рагавенка. Дырэкцыя выказала сваё замілаванне 20 рублямі. Грошы Стэфанія, дарэчы, патраціла не на абы што, а набыла чаравічкі і фельдэперсавыя панчохі, у якіх потым выступала. Маладыя разам ігралі ў спектаклі «Цар Максімільян», ездзілі адпачываць у Крым. Але гэты саюз праіснаваў нядоўга. З тэатрам Васілю давялося развітацца, залішне ён любіў пажартаваць у часы, калі лепей бы свой стэндап прытрымаць. Адзін з яго жартаў быў ацэнены ў 13 гадоў Магадана. У 1931 годзе Станюта прыйшла ў трупу БДТ-1. На той час там працавалі Владзімір Крыловіч, Глеб Глебаў, Фларыян Ждановіч, Вольга Галіна, Вера Пола і іншыя. У такой таленавітай акцёрскай сям'і працаваць было надзвычай прыемна. І саму Станюту полюбілі калегі і гледачы. Актрысе у тэатры было так утульна, што яна працавала там амаль 70 гадоў. У 1934 годзе Стэфанія Станюта выйшла замуж за ваеннага кавалерыста Александра Кручынскага. Пасля жанчына жартаўліва ўзгадвала, што ў мужа быў конь-аганёк. Ды такі прыгажун, што незразумела, хто ёй больш спадабаўся, конь ці хлопец. Праз 2 гады пасля вяселля Стэфанія нарадзіла сына Аляксандра, які ў выніку стаў знаўцам літаратуры і доктарам навук. Ён вельмі любіў маці і прысвяціў ёй 2 кнігі. Калі пачалася вайна, тэатр Янкі Купалы быў на гастролях у сонечнай Адэсе. У Мінску заставаліся муж і сын Станюты. Актрыса стала кіраўніком групы самаабароны, а пасля пераезду трупы ў Томск вяла ў шпіталі тэатральны гурток з салдатамі. Выступала ў спектаклях. У Томску заўсёды збіралася шмат публікі, і білеты ў тэатр цяжка было дастаць. Ігралі Паўлінку і Янкі Купалы. Вайна скончылася, можна было вяртацца дадому, але па дарозе з Томска ў Мінск здарылася аварыя. Цягнік сышоў з рэек, некалькі артыстаў загінула. Стэфанію Станюту Анёл Ахоўнік у крыўду не даў. Яна памянялася месцамі з чалавекам, які ў той аварыі загіне. Урэшце Стэфанія пасля доўгага расстання сустрэлася з сынам і з таго часу заўжды брала яго з сабой нават на гастролі. Калі ж вечар быў вольны, ішла з сынам у кіно. Узгадвала потым, што, напэўна, дурніцай была. Трэба ж было апрануцца, паесці, купіць чаго добрага, а яна дзіця ў кіно вадзіла. На той час актрыса цешылася самай дробнай ролі і выконвала яе так, што без Станюты спектакль быў бы не спектакль. Сапраўдным падарункам лёсу для яе стаў спектакль «Гаральд і Мод», пастаўлены тады зусім маладым Пенігінам. Сюжэт дзіўнаваты, ёй 80, яму каля 20, і яны глыбока fell in love. Нарэшце ў Стэфаніі Міхайлаўны галоўная роля. Нарэшце хустку, боты і кажух змянілі шампанская, музыка і танец. Што тычыцца кіно, упершыню актрысу запрасілі ў 1958 годзе, але найбольш роляў яна займела ў 70-80-е гады. Стэфанія Міхайлаўна увасобіла каля 60 персанажаў, а ў фільмаграфіі Станюты і «Людзі на балоце», і «Белыя росы», «Развітанне». Яе ролі былі рознымі, але нязменна геніяльнымі. Першы прыз «Хрустальная Паўлінка» быў прысуджаны менавіта Станюце. Яна ж і лаўрэат дзяржаўнай прэміі Беларусі. Таксама ўзнагароджаная знакам пашаны і яшчэ шматлікімі медалямі, у тым ліку медалём Францыска Скарыны.
Яе называлі жывой легендай, талісманам купалаўскага тэатра. Сама ж Стэфанія Станюта была незвычайна сціплым і сарамлівым чалавекам. Вось як вы лічыце, ці можа мець вядомая артыстка пацеркі, зробленыя з макароны? Можа. Стэфанія Міхайлаўна рабіла акурат такія. Інкруставала кулон сухой кукурузы, якую усе прымалі за бурштын. І ўсё, і наперад скараць чалавечае сэрца. Дзе б яна не была, збірала жалуды, ягады рабіны і шыпшыны, шышкі, насенне экзатычных фруктаў і майстравала з усяго гэтага упрыгожвання альбо мастацкія кампазіцыі. Ганарылася сваім сынам, любіла нявестку і ўнука, дачакалася праўнучкі, Меліціны. Вось толькі усцешыцца яе спартыўным поспехам не паспела. Памерла Стэфанія Міхайлаўна ў 2000 годзе. Яна годна пражыла жыццё, ніколі нікому не зайздросціла, ніколі ні аб чым не прасіла. Стэфанія Міхайлаўна была не толькі таленавітай актрысай, але і добрым, спагадлівым чалавекам.